Расшифроўка вынікаў ЭКГ і дакладная пастаноўка дыягназу амаль палова працоўнага дня Леаніда Друяна. Вырашальную ролю ў прафарыентацыі будучага ўрача адыгралі знакамітыя бацькі-медыкі. Абодва прайшлі вялікую айчынную, дзе дапамагалі хворым і параненым. Той жа шлях лёс прыгатаваў і Леаніду. Са школьных гадоў ён прысутнічаў на аперацыях, аднак у адрозненне ад бацькі-хірурга абраў тэрапію. Я всегда старался познать медицину и считал, что широкие или большие знания в области внутренних органов позволят мне стать хорошим врачом. То есть мне хотелось знать и сердце, и легкие. Ну, понял я, что все же знать нельзя, и более узко я выбрал кардиологическое такое направление. Пасля заканчэння Мінскага універсітэта пачаў працаваць у адной з гомельскіх паліклінік. Далей работаў у шпіталі інвалідаў Вялікай айчыннай вайны і паступленне ў аспірантуру. Выкладаць студэнтам пачаў больш за 30 гадоў таму. За гэты час неаднаразова прызнаваўся лепшым лектарам. Абласны шпіталь інвалідаў айчыннай вайны, якім некалі кіраваў бацька, Леанід Друян узначальваў на працягу 18 гадоў. За час яго працы колькасць ложкаў тут павялічылася амаль у 2 разы. Істотна вырас у колькасці і прафесіяналізме штат. А яшчэ тут упершыню сталі працаваць з хуткай меддапамогай і адкрылі аддзяленне кардыялагічнай рэабілітацыі. Гэта і шмат іншага прывяло калектыў да перамогі на міжнародным конкурсе сярод шпіталяў краін СНД. Паралельна Леанід Друян займаецца навуковымі даследаваннямі. Клінічнай базай для яго кафедры выступае той самы шпіталь інвалідаў Вялікай айчыннай вайны. Кандыдат навук у асноўным вывучае праблемы крывазвароту і дыхання. Аднак у якасці тэмы дысертацыі абраў захворванне на вострую пнеўманію. Яна набыла асаблівую актуальнасць у часы ковід. Зараз Леанід Ібрагімович сумесна з урачамі шпіталя удасканальвае дыягностыку інфаркту міякарда ў задняй сценцы левага жалудышка сэрца. Новая методыка поўнасцю арыентавана на практыку і дазваляе хутка вызначыць адхіленне ад нормы. Нягледзячы на свой узрост, летась медыку споўнілася 80. Ён актыўна кансультуе пацыентаў і працягвае ўносіць вялікі ўклад у развіццё айчыннай медыцыны.